Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Белпол паведаміў аб ад'ездзе ў Беларусь былога сілавіка Александра Мацеевіча. Апошнім часам мужчына жыў разам з жонкай у Літве і працаваў усталявальнікам вокнаў. Паводле інфармацыі Белполу, у 2020 Мацеевіч удзельнічаў у рэпрэсіях супраць беларусаў, а агулам у структурах МОЗ мужчына з 2010 года. Сілавік выступаў сведкам у крымінальнай справе, дзе сведчыў супраць жанчыны, абвінавачанай у збіцці міліцыянтаў. Белпол перадаў усю інфармацыю, датычную ягонай дзейнасці, у дзяржаўныя органы Літвы. Цяпер пры наступнай спробе уехаць у краіну яму пагражае дэпартацыя. У Мінску адбыліся затрыманні, гэтым разам не палітычна матываваныя. Супрацоўнікі МУС разам з губазікам здзейснілі аблаву на ашуканскі кол-цэнтр. У выніку аблавы сілавікі затрымалі шэраг асобаў, якія нібыта маюць дачыненне да арганізаванай злачыннай групоўкі з офісамі ў Мінску і Маскве. Зламыснікі рабілі халодныя званкі і абяцалі высокі заробак на онлайн-інвестыцыях. Пацярпелыя пераводзілі грошы інтэрнэт-рэсурсу і сродкі адразу пераходзілі махлярам. Ашуканцы спачатку стваралі бачнасць даходу, а пры спробе інвестараў вывесці прыбытак пераставалі выходзіць на сувязь. У горадні адкрываюць расійскі цэнтр навукі і культуры. Гэта будзе чацвёрты такі аб'ект на тэрыторыі Беларусі. Цяпер расійскія дамы існуюць у Менску, Гомлі і Берасці. Спадзяюся, што да дня адзінства народаў Расіі і Беларусі 2 красавіка мы адкрыемся ў горадні. У нас будзе яшчэ адзін культурны цэнтр. Афіцыйная мэта арганізацыі прасоўвання расійскай адукацыі, мовы ды культуры. Аднак, акрамя гэтага, працаўнікі так званых расійскіх дамоў актыўна займаюцца прасоўваннем крамлёўскай прапаганды, у тым ліку наратываў, звязаных з вайной ва ўкраіне. Гэтак на мінулым тыдні пад патранатам Россупрацоўніцтва ў Мінску адбылася фотавыстава, якая мела на мэце, цытата, распавесці аб злачынствах кіеўскага рэжыму. Гурт Би-2 пакінуў Таіланд і шчасна прызямліўся ў Ізраілю. Пра гэта музыкі распавялі ў сваім тэлеграм-канале. Я горжусь тем, что я израильтянин. Моя страна помогла мне стать самостоятельным. И моя страна спасла меня и моих друзей в трудную минуту. Все наши друзья, все правозащитники, кто за нас боролся, наши родные, наши поклонники, спасибо огромное. Мы на свободе, и мы продолжаем двигаться дальше в тур. Гурт Би-2 затрымалі 25 студзеня на Пхукеце, нібыта за гастролі без дазволу на працу. З гэтага часу музыкі заставаліся ў изолятары міграцыйнага цэнтру у камеры на 80 асобаў пад адкрытым небам. Паведамлялася, што расійскія дыпламаты спрабавалі дамагчыся дэпартацыі гурта ў Расію. Артысты выступалі супраць вайны ва ўкраіне. Беларускіх снайпераў рыхтуюць інструктары ПВК Вагнера. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал унутраных войскаў. Вайскоўцы адпрацавалі рух у перадбаявых і баявых парадках, выконваючы розныя заданні ва ўмовах лясістай мясцовасці. Раней вагнераўцы трэнавалі беларускіх сілавікоў, спецназаўцаў унутраных войскаў. 1 лютага ў Беларусі павялічылі бюджэт пражыткавага мінімуму. Цяпер ён складзе больш за 406 беларускіх рублёў, ці амаль $124. Разам з ім выраслі і памеры некаторых выплатаў. Гэтак сённяшняга дня павысілі пенсіі паводле ўзросту. Сярэдняя выплата ў Беларусі складзе 811 беларускіх рублёў. Таксама ўзрасла матэрыяльная дапамога пры нараджэнні дзіцяці. За першага дзяржава абяцае крыху больш за 4000 рублёў, пры нараджэнні другога і наступных амаль 6000. Святлана Ціхановская звярнулася да беларусаў з нагоды апошніх затрыманняў. Паводле падлікаў праваабаронцаў, падчас масавага рэйду сілавікоў Лукашэнкі пад Пераслед трапілі больш за 200 асобаў. Дэмакратычная лідарка заклікала беларусаў быць асцярожнымі і выказала сваю солідарнасць. В том числе их задерживали за донаты. И не важно, что эти деньги помогли бабушке, больному онкологией или детям политзаключенных. Посмотрите на баннеры вокруг. Сделал доброе дело – отправишься в тюрьму. А ведь в нормальном мире на этих баннерах были бы ваши лица. Причем не в разделе «Их разыскивает милиция», а под словами благодарности. Я уверена, вы продолжите помогать. Но я очень прошу, делая добро, берегите себя. Заботьтесь о безопасности. У Беларусі адкрылі 45-й лядовы палац. Яго будавалі ў Светлагорску ажно з 2012 года.
Будынак палаца ўключае ў сябе лядовую арэну з трыбунамі на 490 месцаў. Там прадугледжаная зала акрабатыкі, харэаграфіі, трэнажорная зала, трэнерскія, судзейскія і адміністрацыйна-побытавыя памяшканні. Паводле гомельскага выдання «Флагшток», першы эканамічны праект будынку значна спрасцілі. Гэтак не паўстаў другі паверх з панарамным шкленнем, абіўку з алюмініевых панеляў замянілі на металапрофіль. Агулам жа на будаўніцтва палацу з бюджэту выдзелілі больш за 12 мільёнаў рублёў. У Новаполацкай калоніі вязням забаранілі кнігі на беларускай і замежных мовах. Паводле суразмоўцаў вясны палітычным зняволеным і раней нельга было чытаць гэтак званую непажаданую для рэжыму літаратуру. Напрыклад, нобелеўскую лаўрэатку Светлану Алексіевіч. Цяпер жа прыбралі Янку Купалу, Якуба Коласа і Владзіміра Караткевіча. Пацаны пытаюцца, а чаму нельга на кітайскай? Яны ж нашыя сябры. Ім адказваюць: сёння сябры, заўтра ворагі. Усе кніжкі толькі на расійскай мове. На гэтым я з вамі развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.